Васіль Быкаў. Пакахай мяне, салдацік. Аповесць. Чытае Ігар Дзянісаў. Васіль Быкаў. Пакахай мяне, салдацік. Аповесць. Вайна шпарка кацілася пад адхон, днямі быў узяты Берлін, а мы ўпёрліся ў нямецкі абарончы рубеж за невялікім аўстрыйскім гарадком і трэці дзень стаялі на месцы. Немцы часам пастрэльвалі з гармат і мінамётаў, і тады сярод ладных вастраверхіх дамкоў гахалі выбухі і ўшчэнт разлятаў наўкола чырвоны друз чарапіцы. Каб не той дахавы ды цагляны друз, якім быў закіданы асфальт, было б дужа здатна каціць на веласіпедзе, асабліва ад павароткі ўніз да паўразбітай дамоўкі на рагу, за якой ля рэчкі стаялі акапаныя гарматы. Увогуле было небяспечна, маглі і падстрэліць, хоць кулі з недалёкага перадка сюды не даляталі. Але каб не міны. Ад мін гэтага нямецкага пачварства схову на перадавой не было нідзе. Ні ў полі, ні ў лесе, ні ў горадзе. Хіба ў зямлі. Але ў зямлі ўжо не сядзелася. Наседзеліся за вайну. А тут буяла вясна, ваўсю зелянела абсыпаная жоўтымі казельцамі трава на пустцы, у гародчыках пры дамоўках зацвітаў бэс, удзень прыгравала сонца, на душы павальнела, нават штосьці зарадавалася ўнутры у няпэўным прадчуванні маладой бяздумнай удачы. Асабліва, калі табе трошкі за 20 і ўпершыню за вайну з'явілася спадзяванка выжыць. Ды сёння трапіўся пад рукі спраўны веласіпед, на якім не катаўся з дзяцінства. За аснежаных хрыбцінаў гор выбавілася ў небе ранішняе сонца, сляпучымі промнямі нечакана ударыла з-за павароткі ля вугла шырокага, паўразбітага выбухам дома. На момант дарога пахіснулася, кола незнарок валюхнула ў бок, і я з добрага разгону грымнуўся на асфальт. Яшчэ аж праехаў колькі крокаў бокам. Перамагаючы боль у калені, падняў галаву і тады ўбачыў людзей. Блізка прыткнуты да ўцалелай сцяны дамоўкі стаяў камандзірскі віліс, з ім побач трафейны хорг і застыла купка афіцэраў, якія здзіўлена ўтаропіліся ў мяне. Sample complete. Ready to continue?